Вітаем вас! У эфіры «Беларусь-3 навіны культуры» на календары 26 верасня. І зараз мы раскажам вам пра будучую выставу, прысвечаную стагоддзю шведскага класіка кіно Інгмара Бергмана. Параім некаторыя праграмы нашага тэлеканала, прапануем наведаць этнаканцэрт у філармоніі і пагутарым з рэжысёрам Александром Анісімавым пра яго новую стужку па гістарычна-фантастычным рамане Людмілы Рублеўскай. Выстава «Інгмар Бергман» і яго спадчына ў модзе і мастацтве пройдзе з 29 лістапада па 14 снежня ў мастацкай галерэі «Арт Беларусь». Экспазіцыя будзе ўяўляць фотаматэрыялы, кароткаметражныя фільмы і прадметы адзення. Усё гэта павінна наглядна прадэманстраваць на прыкладзе 4 карцін розных дзесяцігоддзяў, які ўплыў аказала творчасць Інгмара Бергмана на моду, музыку, тэатр і танец. Для выставы рыхтуюцца экспанаты, звязаныя са знакавымі для сусветнага кінематографа стужкамі «Сёмая пячатка», «Персона», «Сцэна сямейнага жыцця», «Фанні» і «Александр». А зараз даведаемся, якія яшчэ культурныя падзеі і мерапрыемствы адбываюцца апошнім часам у нашай краіне. 100 пастэляў не ў пастэльных тонах. Персанальная выстава расійскай мастачкі сёння ўпершыню адкрылася ў Мінску. Адметнасць экспазіцыі, каляровая разнастайнасць і такіх яркіх прац у зале Акадэміі мастацтваў 101. На паперы мастачкі і падарожніцы каларыт Ізраіля, Корсікі, Італіі, Францыі, а паглядзець выставу можна пад жывое музычнае суправаджэнне. Какие-то работки прям так и подписаны. Нотный стан, и там ля-ля. С акцентиком на первый, потому что ля-ля. Мы делали в каких-то кусках особенно яркие, чтобы они беспокоили. Какие-то зоны давали людям отдохнуть и глазу, и эмоционально. Что-то было, вот там есть кусок зеленого, то есть такой парковый, где-то сплошь вода. Мне нравится, что у меня есть такая возможность быть собой, вот, без стекла и без рамы. Па адукацыі Ляля Бушкова архітэктар, але замест шэрых эскізаў выбірае яркія фарбы. Наведаць своеасаблівую каляровую тэрапію можна да 28 верасня. Цэнтр сучасных мастацтваў заўтра запрашае на незвычайны майстар-клас, дзе наведвальнікаў навучаць ствараць традыцыйныя беларускія вясельныя вянкі. Таксама ў час майстар-класа вы зможаце пазнаёміцца з традыцыйнымі беларускімі вясельнымі песнямі і прыняць удзел у іх выкананні. У гэтым дапамогуць прафесійныя этнографы. Мерапрыемства будзе ладзіцца ў межах выставы «Беларускае вяселле. Абрад, носьбіт, песня». Яна, ў сваю чаргу, складаецца з фотаздымкаў, зробленых у 1970-2010 гады падчас музычна-этнаграфічных экспедыцый Беларускай дзяржаўнай акадэміі музыкі. Фолк-канцэрт на сцэне Беларускай дзяржаўнай філармоніі. Заўтра этна-трыа «Троіца» прадставіць там сваю праграму «Цар Агонь». З творчасцю гэтага калектыву знаёмая, напэўна, палова краін свету. А лідар гурта Іван Кірчук вядомы далёка за межамі Беларусі не толькі як музыкант-выканаўца, але і як збіральнік і папулярызатар фальклору. «Цар Агонь» – гэта 7-й паўнафарматны альбом гурта. Ён выйшаў у свет толькі вясною гэтага года. Аўтары называюць яго інтымным і абяцаюць, што ў слухачоў складзецца адчуванне, што граюць для іх у суседнім пакоі драўлянай вясковай хаты. У праграме «Запіскі на палях» аўтары імкнуцца раскрыць раней малавядомыя факты пра людзей, што ўвасаблялі сабой айчынную літаратуру. Героем выпуску праекта, які выйдзе ў эфір заўтра 12:50, стане Янка Сіпакоў, паэт-філосаф, які не быў носьбітам патрэбных тэм і выканаўцам сацыяльнага заказу. Яго творчасць закранала простыя і вечныя ісціны. Гісторыя жыцця і творчасці літаратара заўтра на нашым тэлеканале. Яго кнігі знайшлі прыхільнікаў не толькі ў межах Беларускай ССР і ўсяго Савецкага Саюза, але і ў Англіі, Германіі, Францыі, Іспаніі, Швецыі, Балгарыі, Венгрыі і гэтак далей. Сіпакоўскую паэзію пераклалі нават на хіндзі. У Гродні крыху больш за тыдзень працуе выстава «Постары маечкі», на якой прадстаўлены работы дызайнера і мастака Владзіміра Цэслера.
Гэта адзін з самых папулярных, іранічных і эпатажных дызайнераў нашай краіны. Амаль кожная яго работа нязменна выклікае рэзананс і не толькі ў дызайнерскім асяроддзі. На выставе ў галерэі у майстра прадстаўлены арт-аб'екты, постары, паштоўкі і майкі аўтарства Цэслера. Убачыць іх можна да 15 кастрычніка. Уладзімір Познар і Андрэй Макарэвіч выступяць у незвычайным праекце 13-га міжнароднага фестывалю Юрыя Башмета, які пройдзе ў Мінску з 7 па 20 кастрычніка. Музычна-тэатральная пастаноўка з іх удзелам «Чорт, салдат і скрыпка», створаная па матывах гісторыі салдата і іншых твораў Ігара Стравінскага, адбудзецца 12 кастрычніка. У спектаклі таксама задзейнічаны піяністка Паліна Асяцінская, кларнетыст Ігар Фёдараў і харэаграфічны дуэт маладых хіп-хоп выканаўцаў Александра Тронова і Ганны Дзяльцовай. Да культурных навін замежжа. У Маскве ўсё большай папулярнасцю карыстаецца новая выстава Александра Васильева. Гісторык моды дэманструе калекцыю курортных нарадаў 20-го стагоддзя. Падрабязнасці ў наступным сюжэце. Курортная мода. Так называется новая выстава гісторыка моды Александра Васильева, якая працуе на ВДНГ у Москве. У экспазіцыі курортнае адзенне розных гадоў 20-го стагоддзя. Самае старадаўняе 10-х. Галоўны колер дарэвалюцыйных сукенак белы, сімвал арыстакратыі. Адметная рыса багацця ручной вышыўкі і карункі. Гаспадыні стваралі іх самі. Сёння гэтыя ўборы здаюцца залішне чапурыстымі, але кароткія спадніцы і сілуэты, якія аблягаюць фігуру, з'явіліся пазней, калі пасля Першай і Другой сусветнай вайны колькасць мужчын у Европе резко скоротилась. Мужчины были в большинстве. Женщина была в белом кружевном платье, она уже нравилась априори, потому что она была женщиной. И их было меньше. У савецкі час з-за дэфіцыту прыгожых тканін уборы шылі нават з размаляваных хустак. У 50-е самымі моднымі становяцца трафейныя тканіны, якія вывезлі ў 1945 годзе з Германіі. У прыватнасці паншыфон з аксамітным малюнкам. Гонар пляжнай калекцыі – купальнік з трыкалорам працы Олега Кассіні, пашыт у 50-е. Гэты амерыканскі дызайнер апранаў Жаклін Кеннеді і зорак Голливуду. Па паходжанні ён граф, сын русских эмигрантов. Русский патриотический купальник. Не каждый из вас знает, что русский триколер в сталинскую эпоху и хрущевскую и Брежневу был запрещен под просто страхом высылки и ареста. Если бы вы вышли в этом триколере, вас бы забрали куда-то далеко. Усяго ў калекцыі Васильева 65 тысяч убораў. На сцэне мінскага абласнога драматычнага тэатра, які месціцца ў маладзечне, заўтра афінскія вечары. Гэтую сучасную гісторыю ў дзвюх частках, а менавіта так яна пазначана на афішы, паставіў Пётр Гладзілін. Спектакль атрымаўся светлым і іранічным. Ён выдатна падыдзе для сямейнага прагляду. У ролях Эмма Ларыёнова, Алена Рахмангулова, Ірына Камышева, Сергей Карзей і іншыя акцёры маладзечанскага тэатра. Італьянская рэжысура на сцэне рускага тэатра ў Мінску. Спектакль «Эксперымент» мінулага года заўтра на сцэне тэатра імя Горкага. Самую вядомую камедыю Гальдоні «Карчмарка» паставіў Матэа Сп'яцы. Гісторыя чароўнай карчмаркі, якая магла звесці з розуму любога мужчыну і разбівала сэрцы для ўласнай выгады. І гісторыя акцёраў, якія рэпеціруюць камедыю пра карчмарку, перажываюць, пакутуюць, весяляцца, любяць і ненавідзяць. Такі вось тэатр у тэатры пачнецца заўтра ў 19 гадзін. Гэтай гісторыі ўжо 400 год, але яна па-ранейшаму адна з самых запатрабаваных у тэатральных рэжысёраў. Звярнулася да камедыі дурнічка Лопа де Вега і рэжысёр Святлана Навуменка. Яе варыянт гісторыі пра бацьку і яго двух процілеглых і па характары, і па матэрыяльным стане дачок пакажуць заўтра ў маладзёжным тэатры. Шмат музыкі і сучаснай харэаграфіі робяць гэты спектакль дынамічным і лёгкім для прагляду. Загадкі беларускай гісторыі праз матэрыяльныя каштоўнасці раскрываюць
паведамляюць аўтары праекта «Артефакты». У заўтрашнім выпуску яны звернуцца да канцылярскага ліста каралевы Боны Сфорцы. Гэта унікальны прадмет 16 стагоддзя, быў напісаны на паперы ручной работы і мае вадзяныя знакі. Дакумент сёння захоўваецца ў брэсцкім краязнаўчым музеі і не экспануецца. Але спецыяльна для творчай групы нашага тэлеканала гэты рарытэт упершыню дасталі з фондаў. Заўтра ў 19:30 на Беларусь-3. Важна было не толькі ведаць гады з'яўлення дакумента, але суаднесці яго з тагачасным палітычным і эканамічным жыццём дзяржавы. Разабрацца, арыгінал гэта ці фальсіфікат. Юрый Габрусь і дзяржаўны камерны хор Рэспублікі Беларусь заўтра ў касцёле святых Сымона і Алены прадставяць праграму з цыклу канцэртаў арганнай і вакальнай музыкі «Гравітацыі насуперак». Цягам вечара арганіст Юрый Габрусь выканае ўсе творы Іоганна Себасцьяна Баха, напісаныя для аргана. У Беларусі такі праект ажыццяўляецца ўпершыню. Пачатак канцэрта ў 20 гадзін. Заўтра апошні дзень працы 15-га міжнароднага фестываля студэнцкіх і моладзевых тэатраў «Тэатральны куфар», які традыцыйна арганізуе Беларускі дзяржаўны універсітэт. Апошнімі спектаклямі сёлетняга фэсту стануць «Выкраданне прынцэсы» ад дзіцячага тэатра «Калейдаскоп» з Великабрытаніі і драма «А калі заўтра няма» прафесійнага драматычнага тэатра з горада Ахальцыхі, што ў Грузіі. Закрыцца тэатральны куфар праектам «Куфар in Motion». Ён пачнецца ў 20 гадзін. На Беларусфільме пачалася работа над авантурамі Франціша Вырвіча паводле гісторыка-прыгодніцка-фантастычнага рамана Людмілы Рублеўскай. З часоў «Шляхціца завальні» падобнага жанру гісторыі Беларусфільма не было. Я думаю, нас зацікавілі падрабязнасці і перспектывы развіцця такога накірунку ў беларускім кіно, і пра іх мы пагаварылі з рэжысёрам. Здравствуйте, Александр Анатольевич. Ваш фильм по историко-приключенчески-фантастическому роману Людмилы Рублевской дает надежду на возрождение этого жанра в Беларуси. Но вот я произнес «возрождение» и усомнился, ведь в белорусском кино жанр-то и, собственно, не закрепился у нас. Он не закрепился и не прижился, этот жанр. Последняя картина, по-моему, исторического плана снималась моим мастером Туровым, это был «Шляхтич Завальня». Есть надежда, что пройдет что-то дальше. Мне уже говорят о продолжении, уже прочитал еще 4 романа. На мой взгляд, экранизации дело неблагодарное, в первую очередь из-за постоянного сравнения героев с литературными прототипами. Хотя вряд ли современная белорусская проза может похвастаться большим количеством читателей. Рублевский очень читаемый человек. Белорусский классик ее изучают в школе даже. А что касается вот этого романа, то он, наверное, наиболее, что называется, вспыхнул. Ее тут же подхватили россияне. Сейчас есть на русском языке уже выпущены. У нас тоже, кстати, русский язык для того, чтобы фильм показать наиболее широкой аудитории, я имею в виду, не только белорусской. И все-таки в чем для вас состоят трудности в работе над фильмом? Конечно же, тяжело делать картину по произведению, но у Людмилы Ивановны написано так, что настолько действенный сюжет, настолько все это, что я даже не успеваю просто иной раз что-то там отрезать, потому что очень быстро меняются события произведения. Работа наивлекательнейшая со сценарием. Валентин Залужный, автор сценария. Постоянно на совете с Людмилой Ивановной. Если локации, декорации, костюмы – дело все-таки поправимое, то насколько ограничен современный человек, пусть даже и профессиональный актер в историческом антураже? Глядя на старые фотографии, на картины, пытаюсь подобрать такие же лица. Вплоть до того, что очень мечтаю и надеюсь, что это получится, сделать кастинг в павильоне и сделать его в костюмах, в гриме. Потому что только так, мне кажется, может и помочь артисту себя почувствовать в том времени, и мне посмотреть со стороны, насколько он органичен в этих костюмах. А то, что подобный жанр очень редкий в белорусском кино, вам облегчает или наоборот усложняет работу? Мне просто очень-очень любопытно. Хочется попробовать себя в совершенно разных жанрах. Кино историческое, историко-приключенческое, фантастическое. Какой-то из предложенных жанров в картине все-таки будет преобладать? Картина называется «Авантюры Франтишека Вырвича». Мне кажется, что вот это слово «авантюры» очень четко определяет жанр картины, потому что все-таки мы, конечно же, авантюристы, взявшись снимать эту историческую картину в столь сложное кризисное время. И тем не менее,
Есть у меня уже ощущение, еще даже до подготовительного периода, что все должно получиться. По крайней мере, группа, которая работает над картиной, горит желанием сделать. Каждый готов делать на своем месте все, что возможно, чтобы все это получилось. Уже это одно восхищает, радует, и чувствую кругом поддержку со всех сторон, в том числе и поддержку, четкую, твердую поддержку дирекции, самое главное. Спасибо, Александр Анатольевич, и с нетерпением ждем премьеры фильма. І на гэтым пакуль усё. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на Беларусь 3.